Кніга Эздры, раздзел 9. А па заканчэнні гэтага падышлі да мяне князі і сказалі: народ Ізраіля, святары і левіты не аддзяліліся ад народаў гэтых земляў, і ад агіднасці іх, гэта значыць ад хананеяў, хітэяў і феразеяў і евусеяў і аманіцян і маабцаў і егіпцян і амарэяў. Бо ўзялі яны іх дачок сабе і сынам сваім і змяшалі насенне святое з народамі тых земляў. Таксама рука кіраўнікоў і старэйшын была першай у гэтым беззаконні. І калі пачуў я гэтую вестку, то раздзёр адзенне сваё і плашч і вырваў валасы сабе з галавы сваёй і барады і сядзеў сумны. А сышліся да мяне ўсе, хто баяўся слоў Бога Ізраіля, дзеля злачынстваў тых, хто прыйшоў з няволі, і сядзеў я сумны аж да вячэрняй ахвяры. А ў час вячэрняй ахвяры устаў я з месца смутку свайго, у раздзёртых шатах і плашчы, упаў на калені свае і выцягнуў рукі свае да Господа Бога майго. І я маліўся: Божа мой, саромлюся і не адважваюся падняць твар мой да цябе, бо правіннасці нашы падняліся вышэй за галовы нашы, і злачынствы нашы ўраслі аж да неба ад часоў бацькоў нашых. Грашылі мы цяжка аж да гэтага дня, і дзеля паступкаў нашых мы самі і цары нашы, і святары нашы, і аддадзеныя ў рукі цароў гэтых земляў і на меч, і ў няволю, і на рабунак, і на сорам, як і сёння. І цяпер на хвіліну знайшлі мы ласку ў Господа, Бога нашага, і Ён захаваў нам рэшту, ды так, што ў святым месцы Яго паставіў нам палатку. І прасвяціў Бог нам вочы нашы, і ў няволі нашай крыху нас суцешыў. Бо мы, нявольнікі, і ў няволі нашай не пакінуў нас Бог наш, але скіраваў на нас міласэрнасць цароў персаў, каб суцешыць нас і каб пабудаваць дом Бога нашага і адбудаваць яго руіны, і даў ён нам прытулак у Юдэі і ў Іерусаліме. І цяпер, Божа наш, што можам мы сказаць пасля гэтага? Занядбалі мы прыказанні Твае, якія Ты загадаў праз паслухачоў Тваіх, прарокаў, гэтымі словамі: зямля, у якую вы увойдзеце, каб авалодаць ёю, ёсць зямля нячыстая, дзеля нячыстасці народаў гэтай зямлі і дзеля агіднасці тых, якія напоўнілі яе ад краю да краю распуснасцю сваёй. Дык цяпер не давайце дачок сваіх за жонак сынам іх, і дачок іх не бярыце за жонак сынам вашым, і не шукайце запавету з імі і дабрабыту іх аж навек, каб вы сталі моцнымі і спажывалі тое, што добрае на гэтай зямлі, і пакінулі ў спадчыну сынам вашым навекі. І па ўсім гэтым, што прыйшло на нас дзеля найгоршых нашых учынкаў і дзеля злачынства нашага вялікага, бо Ты, Божа наш, не асудзіў нас паводле правіннасцей нашых і даў нам збаўленне, як маем сёння. Ці і далей маем парушаць прыказанні Твае і сваячыцца з народамі агіднасці гэтых? Ці ж Ты не разгнеўся на нас аж да вынішэння, каб не засталося рэшты і збаўлення? Господі Божа Ізраіля, дзякуючы літасці Тваёй, мы дажылі да гэтага дня. Во стаім перад Табой у злачынстве нашым, бо не належала нам стаяць перад Табою пасля гэтага.